Похваленый Иисус Христос. Поважаныя радыёслухачы, Радыё Марыя, вельмі сардэчна вітаем вас у парафіі Маці Божай Ружанцовай у горадзе Мінску, якую з 2003 года вядуць айцы міхаліты. Так складваецца, што ўжо многія годы ў нашай парафіі мы молімся праз заступніцтва святога Архангела Міхала кожны ваўторак і молімся да Божай міласэрнасці, так як у гэтым месцы ідэяй, такім прагненнем святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка было пабудаваць санктуарый Божай міласэрнасці. Таму у нашай парафіі адбываецца кожны дзень набажэнства да Божай міласэрнасці. А па пятніцах ёсць святая імша складковая да Божай міласэрнасці. Пасля гэтай святой імшы складковай мы гаворым літанню да крыві Хрыста, просячы Божай міласэрнасці і абароны ад злога духа. А вось па ваўторках, кожны ваўторак, таксама складковая імша да святога Архангела Міхала, а пасля гэтай святой імшы адбываецца набажэнства да святога Архангела Міхала, вяночак да святого Архангела Міхала, пра які падрабязна мы раскажам падчас казання. Як гэты вяночак паўстаў, што гэта за набажэнства. Але таксама яшчэ такая важная інфармацыя да ўсіх радыёслухачоў Радыё Марыя, менавіта, што падчас гэтых складковых імшаў будуць падавацца просьбы, якія у нас парафіяне прыходзяць і запісваюць у сшытку. Канешне, людзі з усяго свету не змогуць гэта зрабіць. Таму будзе хвіліна цішыні, падчас якой кожны радыёслухач зможа скласці гэтую просьбу. І ў гэтай просьбе таксама будзе ахвяравацца гэта святая складковая імша. Вельмі сардэчна запрашаю. Таму у ваўторкі і ў пятніцы у 19 гадзін да 20:00 будзе трываць гэтая святая імша і набажэнства. Вялікі вам дзякуй.